Моя лекция называется «Нататнікі Уладзіміра Дубоўкі як ключ да неспазнаных сторонок жыцця і творчасці». Уладзімір Дубоўка, як творца, чалавек вельмі разнабаковы. Мы ім захапляемся як паэтам. Мы з цікаўнасцю чытаем ягоныя мовазнаўчыя артыкулы і, вядома ж, прозу, пераклады, літаратурную крытыку. І уся яго спадчына захоўваецца ў некалькіх установах. Найперш гэта бібліятэка нашай акадэміі навук, а таксама архіў музея літаратуры і мастацтва, у якім я працую. Вось, калі казаць пра спадчыну Дубоўкі, яна вельмі багатая, разнастайная, але вядомая і, так бы мовіць, папулярызаваная для чытача толькі частка яе. Ну, наколькі прадстаўнічая частка, можна пра гэта меркаваць і па апошнім двухтомніку Дубоўкі, які выйшаў 3 гады таму. Там, напрыклад, шырока прадстаўлена паэзія, асабліва да 30-х гадоў, гэты актыўны перыяд, маладняк, узвышша. Прадстаўлены таксама артыкулы, найперш мовазнаўчыя, пераклады, але чамусьці не прадстаўлена проза, хоць яна таксама уяўляе сябе цікавасць, асабліва зборнік «Пялёсткі», на маю думку. Прадстаўлена там і эпісталярная спадчына, але зноў-такі часткова, бо там змешчаны лісты толькі да 3 адрасатаў. Гэта найперш да Адама Бабарэкі, сябра і паплечніка Дубоўкі, да Алены Юрэвіч і да Янкі Саламевіча. Але калі ўлічыць, што Дубоўка меў каля 100, а можа і болей карэспандэнтаў, можна ўявіць сабе, наколькі эпісталярная спадчына ягоная яшчэ не да канца вывучаная, і, вядома ж, яна чакае сваіх даследчыкаў. Чакаюць сваіх даследчыкаў і дзённікі, запісныя кніжкі, нататнікі паэта. Але, прынамсі, часткова гэтую праблему я паспрабаваў неяк вырашыць і парасчытваць іх. А справа гэтая, я так скажу, не з лёгкіх, бо адна справа чытаць, напрыклад, кнігу, або машынапісны тэкст, або, скажам, рукапіс, але не чарнавы, а белавы, як у нас кажуць. А другая чытаць нататкі, зробленыя чыста для сябе, якія пісаліся паспешліва, са скарачэннем словаў, не зусім зразумелым почеркам. Вось таму, напэўна, нашыя даследчыкі неяк так да дакументаў падобнага кшталту дабіраюцца ледзьве не апошнім чынам. І, тым не менш, нататнікі цікавыя тым, што прыадчыняюць нам акно, можна сказаць, на нейкія малавядомыя старонкі жыцця і творчасці аўтара, а таксама прыліваюць святло на некаторыя лабараторныя аспекты, так бы мовіць, творчасці. Вось, ну, што датычыць тых нататнікаў, якія захоўваюцца ў нас у архівы музеі, то храналагічна першы з іх датуецца 1962 годам. Вось, ну, сам нататнік я сюды прынесці, вядома ж, не змог. Гэта архіўны дакумент. Вось, але каб вы мелі нейкае ўяўленне пра яго, я ўзяў яго, замерыў і потым выразаў з паперы такі простакутнічак, каб
вы мелі ўяўленне пра памер. Вось такі вось маленечкі нататнік. Гэта штодзённік, якраз і разлічаны на нейкія дробныя запісы, якія можна весці штодня, але менавіта дробныя. Бо там частку гэтай старонкі яшчэ складаюць палі, на якіх напісаны дзень тыдня, число, наверсе назва месяцу, і таму для уласна запісаў Дубоўку пакідаўся толькі маленькі такі прастакутнічак памерам 3,5 на 4,5 сантыметры. Вось гэта нават меней за запалкавую скрыначку. І у мяне нават склалася такое ўражанне, што Дубоўка паставіў перад сабой такую, часткова нават творчую задачу занатоўваць свой кожны дзень як мага лаканічней. Вось, дзеля гэтага ён пісаў вельмі драбнюсенькім почеркам, часта скарачаў словы, вось, імкнуўся як мага болей радкоў уціснуць, гэта як калі. Часам уражанняў хапала і на 2-3 радкі, а калі уражанняў і падзей было шмат, то ён спрабаваў уціснуць вось сюды максімум, недзе каля 12 радкоў. Прычым пісаў ён і сказамі адпаведнымі, часта ў сказах было па адным, па 2 словы. І гэта проста былі нейкія такія побытавыя дэталі, нейкія дзеянні. Там паехаў туды і туды, зрабіў тое і тое. Гутарка, але пра што гутарка менавіта ён часта не пісаў. Часам пісаў, калі трошкі месца было, але часцей за ўсё не. Напэўна, у гэтым штодзённіку ўсё ж такі былі аркушы за ўвесь год, але у тым яго фрагменце, што вось захаваўся ў нас, бо большасць аркушаў была вырвана, можа, яна дзесьці і ёсць, але не ў нас. Але захаваліся дубоўкавы запісы за ліпень-жнівень 1962 года, калі паэт жыў у так званых дамах творчасці пісьменніка пад Масквой, спачатку ў Галіцыне, а потым у Перадзелкіне. Я думаю, што даследчыкам літаратуры гэтыя назвы знаёмыя і пра нешта кажуць. Вось 15 ліпеня мы адзначаем дзень народзінаў Уладзіміра Дубоўкі, і вось які ж запіс ён зрабіў 15 ліпеня 1962 ў сваім нататніку. Дзень нараджэння. Сніўся сон, што мяне стрыгла жанчына-парыкмахер. Хадзіў на рынак, купіў ягад. Спаткаў АА на мосціку. Маецца на ўвазе, хутчэй за ўсё, Алеся Адамаўна Бабарэка. Гутарка. Абед. Перад вячэрай застаўся з Шахаўцом і Смірновым. Паездка на машыне з Крабіцкага ГА з Ольгай Іванаўнай у Маскву. Кіеўскі вакзал. Завулак. Гэта не ўсе словы, а тыя, якія атрымалася расчытаць. На наступны дзень Дубоўка, напрыклад, пабываў у Літфондзе, а перад тым у збіркасе. Прыехаў у Галіцына, сустрэў у доме пісьменніка нейкіх новых людзей, як тут напісана. Вось, але калі меркаваць па запісах Уладзіміра Дубоўкі пра свой адпачынак у Галіцыне, фрагмент гэты апублікаваны Ганнай Севярынец у кнізе «Ён і пра яго». Дубоўку там не надта падабалася, бо там ён сустракаў шмат нейкіх
такіх калялітаратурных асобаў, якія не вызначаліся вялікім талентам, а імкнуліся, карацей, атрымаць нейкія выгоды са сваёй вось гэтай дзейнасці. І Дубоўка пісаў, што з большым задавальненнем пажыў бы проста на дачы. Вось. Пра што яшчэ можна даведацца з гэтых кароткіх занатовак? Найперш пра тое кола стасункаў, якое склалася там у Дубоўкі. Ён там найбольш стасаваўся, сябраваў, можна сказаць, з такімі расійскімі літаратарамі, як ужо згаданы Георгій Скрабіцкі, які таксама любіў прыроду, пісаў пра прыроду, хоць з Дубоўкам у іх тут былі пэўныя рознагалоссі. Дубоўка любіў розныя батанічныя эксперыменты, там вывядзенне гібрыдаў, а Скрабіцкі лічыў, што прырода цудоўная у сваім першазданным выглядзе, а усялякая селекцыя – гэта ўжо нейкі гвалт над прыродай. Са Скрабіцкім разам там на шпацырках або у нейкіх іншых справах была Вольга Іванаўна. Дубоўка прозвішча нідзе не згадвае, але атрымалася так установіць, што гэта была Вольга Высоцкая, дзіцячая пісьменніца. Гутарыў Дубоўка там перыядычна і з Зояй Мікалаеўнай Сейфулінай. Гэта была мемуарыстка, сястра Лідіі Сейфулінай, вядомай пісьменніцы. Гэта быў Дмітрый Смірноў, далей згадваецца Рыгор Рыклін, празаік-фелейтаніст, і некаторыя іншыя асобы. Вось, калі казаць пра гэты нататнік Дубоўкі, нельга не звярнуць увагу на такую дэталь, што Дубоўка паслядоўна ўжываў форму менавіта Менск, а не Мінск, і час ад часу скарыстоўваў адмысловыя значкі для гукаў «дз» і «дж», якія ён распрацоўваў яшчэ ў 20-х гадах. Яны яму прыдаліся і ў 60-х. Вось гэты дзённік дапамагае аднавіць хроніку жыцця Дубоўкі цягам 2 месяцаў. Што тут яшчэ мяне ўразіла, гэта тое, што Дубоўка, знаходзячыся як бы на адпачынку, знаходзіў час ад часу ездзіць у Маскву па розных пытаннях. Найперш, гэта былі такія празаічныя даволі пытанні кшталту кватэрнага. Ён збіраўся атрымаць новую кватэру, таму ездзіў то ў райсабез, то ў іншыя нейкія арганізацыі, але ў выніку тая кватэра, якую яму прапанавалі, яго не задаволіла. І зараз я дазволю сабе прачытаць адзін запіс. Ужо за 28 жніўня перадаў усе справы і дакументы наконт кватэры. Чакаю вынікаў. Ездзіў у агледзіны за Лесяй Адамаўнай Бабарэкай. Жудаснае ўражанне ад усяго раёну. Страшэнны смурод ад свінарніка. І тут жыць і працаваць. Вось што Дубоўку тады хвалявала. Аднойчы ён наведаў гэтак і Менск. Яму трэба было там узгадніць пытанні з рукапісам яго кнігі, які ён здаў у выдавецтва.
Вось гэта адбывалася ў канцы ліпеня. Вось з 23 па 25 ён пабыў у Менску і потым вярнуўся зноў. Вось. Ну, што яшчэ тут можна такое вычапіць цікавае? Ну, напэўна, тыя запісы, калі ў яго атрымлівалася так коротка перадаць нейкія тэмы размоваў. Скажам, 20 ліпеня надвор'е нікуды. Размаўляў з Менскам з Шахаўцом. Сцэна з суседам Георгій Алексеевич Скрабіцкі. Далей перадаецца размова. Куда она ушла? Почему не сказала? А может, у ней живот не в кропка хорошей еды? Ну, якое тут можа слово быць? Можа, не вытрымаў, не выдержал хорошей еды. Бо далей написано «как», а вот так показал рукой. Вечером размовы про месяца ў столовой. Вось. Ну, любілі пісьменнікі паміж сабой і пажартаваць. І вось за 18 жніўня запіс «Добрае знакомство з Пенькоўскім, перакладчыкам з усходніх літаратур». І вось пра што яны гутарылі. Типы людей окололитературных, скучающих дам, выживших из ума, перезрелых девиц и гэтак далей. Вось, ну, акрамя гэтага нататніка там захоўваюцца ў нас яшчэ два. Наступны датуецца ўжо 66-м годам, і яго змест большай часткай складаецца з вытрымак з розных артыкулаў па батаніцы, бо Уладзімір Дубоўка вельмі так сур'ёзна захапляўся гэтай навукай. Магчыма, гэта было наступнае яго моцнае захапленне пасля уласна літаратуры. Ён чытаў вельмі шмат кніг у гэтай галіне, і мастацкіх, і навуковых, і навукова-папулярных. Ён перапісваўся і з навукоўцамі-батанікамі, з якімі асабіста быў знаёмы. Вось. І найбольш яго цікавілі пытанні селекцыі раслінаў, вывядзення гібрыдаў, а таксама карысных рэчываў, якія ўтрымліваюцца ў раслінах, і пытанні, вось, якім чынам гэты склад карысных рэчываў можна яшчэ больш палепшыць. Гэтыя веды ён актыўна выкарыстоўваў у сваіх празаічных творах. Я маю на ўвазе найперш аповесці «Жоўтая акацыя» і «Як Алік у тайзе заблудзіўся», а таксама «Ганна Алелька». Але акрамя такіх запісаў у гэтым вось нататніку Дубоўкі ёсць і асобныя вершаваныя і празаічныя запісы. Вось, ну, іх мала, і я тут хацеў бы зачытаць іх. Вось Дубоўка часам запісваў нейкія падслуханыя дыялогі. Магчыма, яны таксама маглі б быць скарыстаныя ў нейкіх творах, але не лёс. Сцэна ў магазине. Колькі часу? Чвэрць на першую. Які жах, які жах. У чым справа? Да яшчэ 40 хвілін трэба працаваць, а мне дадому трэба. Якое няшчасце здарылася? Ды не, абрыдла тут за прылаўкам стаяць. І другая нататка
сцэна на пошце. Так, выбачаюся. Дубоўка дае вельмі багаты плён для даследаванняў. Так, дзе ж сцэна на пошце? Добра, я замест гэтага прачытаю паэтычную нататку. Вядома ўсім нам, не кранайце ўспамінамі ўгоеных ран, не будзіце ўспамінамі горкіх выдум, бо за імі няўхільна з'яўляецца сум. Вось, нататка на пошце была пра тое, як, значыцца, у адным будынку, у адной зале, але па розныя бакі яе, месціліся пошта і збіркаса. Ну і вось настала 9 гадзін, пошта адчынілася, пачала працаваць, а збіркасаўцы яшчэ нешта сядзелі, паміж сабой гутарылі. Калі ўжо чарга, якая там сабралася, пачала ўжо грукацца ў гэтую збіркасу, вось нагадваць, што вось прабіла 9 гадзін, нехта з супрацоўнікаў там адказаў: а ў нас свой гадзіннік, і паказвае наручны гадзіннік, на якім было яшчэ без 5:09. І толькі калі вось на сваім гадзінніку таксама настала 9, яны заварушыліся, там пачалі перабіраць нейкія паперкі і ўрэшце адчынілі сваю установу. Ну вось гэта змест той дубоўкавай нататкі. А зараз пераходзім да трэцяга нататніка Уладзіміра Дубоўкі, напэўна, самага загадкавага. На яго я звярнуў увагу дзякуючы Ганне Севярынец, якая ў сваіх працах пра Уладзіміра Дубоўку зазначыла, што ён нечытэльны і цяжка там паўнавартасна аднавіць змест, магчыма, да яго як-небудзь даследчыкі дабяруцца, але ўжо інтрыгуе ягоная назва «Да жоўтай акацыі». Ну, што такое жоўтая акацыя? Гэта вядомая навукова-прыгодніцкая аповесць Уладзіміра Дубоўкі, разлічаная на падлеткаў. Вось яна, яе вокладка. Кніга выйшла ў выдавецтве «Беларусь» у 1967 годзе. Яна распавядае пра юных натуралістаў, якія былі захопленыя прыкладна такімі самымі марамі, як і Дубоўка. Вось яны імкнуліся, напрыклад, прышчапіць кедр да сасны або засеяць навакольныя азяркі, сажалкі вадзяным арэхам, рабілі на прышкольным участку шмат іншых эксперыментаў. Вось. Ну, у сэнсе, ўсё гэта адбывалася прыкладна тады, калі кніга і пісалася ў 60-х гадах. Але што тут насцярожыла Ганну Севярынец, гэта тое, што нататкі, змешчаныя ў блакноце, маюць нейкія ось такія назвы падазроныя, напрыклад, у Чебаксарскім астрозе, тайга, агарод у зоне, у лагеры. У сэнсе, на першай старонцы напісана «Да жоўтай акацыі», а насамрэч там хаваюцца нейкія ўспаміны пра лагернае, пра ссыльнае мінулае. Што ж такое? Ці то гэта накіды нейкіх эпізодаў, якія рабіліся для жоўтай акацыі, але не ўвайшлі? Ці гэта Дубоўка вырашыў так іх замаскіраваць, вось, падпісаўшы іх да жоўтай акацыі, ну, на той выпадак,
калі, напрыклад, па яго прыйдуць ізноў, а ён не выключаў магчымасці чацвёртага арышту. Альбо, карацей, вось так ён хацеў схаваць гэта ад нейкіх чекістаў, ад нейкіх сваіх ворагаў. Вось. А «Жоўтая акацыя» насамрэч такая кніга, таксама над ёй варта паразважаць. Вось Ганна Севярынец там знайшла эзопаву мову, якая, напэўна, з'яўляецца асобнай тэмай для гутаркі. Вось. Таму тое, што маглі быць нейкія фрагменты, якія не ўвайшлі, гэта, у прынцыпе, не дзіўна. Ну і вось выказванне Ганны Севярынец пра тое, што, на жаль, рукапісы пакуль яшчэ не расчытаныя, аловак крышыцца, почерк слаба зразумелы, таму над тэкстамі павінны працаваць палеографы. Вось мяне падштурхнула ўсё ж такі звярнуцца і парасчытваць гэты нататнік настолькі, наколькі магчыма. Што я магу сказаць пра гэты нататнік? Па-першае, дайшоў да нас ён не ўвесь, ён не мае вокладкі і, відавочна, утрымлівае старонкі, вырваныя з нейкага большага нататніка. Вось, да таго ж нават двух нататнікаў, бо тып паперы, колер і гэтак далей сведчыць, што некалькі апошніх аркушаў яны былі з яшчэ аднаго нататніка, прычым адрыўнога. Мы маем справу сапраўды з чарнавымі запісамі, накідамі, і падобна, што Дубоўка пісаў іх паспешліва, выключна для сябе, і асабліва не клапаціўся пра разборлівасць свайго почерку. Але што цікава, пісьменнік не забываўся кожны накід аддзяляць ад наступнага гарызантальнай рысай, ці доўгай, ці кароткай. Першы накід яшчэ цалкам чытэльны і апавядае пра забаўнае здарэнне з адным з ссыльных, бо з кім яшчэ Дубоўка мог стасавацца ў тайзе. Тайга. Мы ідём, азіраемся на ўсе бакі, усё нова, цікава. Ляжаць гіганцкія дрэвы, паваленыя некалі навальніцай. Таўшчыня казачная, ледзь не на 2 метры. Адзін наш весельчак заскочыў на такое дрэва, як бы на трыбуну, пачаў прамову. «Таварышы, увага! Дык слухайце, што я скажу!» Раптам нічога не стала, таварыш растаяў, знік. Толькі ўзняўся на тым месцы высокі слуп дыму. «Што за дзіва? Пякельная моц? Дзе ж наш чалавек?» Раптам пачулі мы працяг прамовы, як з зямлі. «Браткі, ратуйце!» Аказваецца, дрэвы струхлелі, ён праваліўся ў адаробку, а вылезці не можа. Выцягнулі. «Ну як, калі пачуем працяг прамовы? А каб вы загінулі?» Падобны эпізод сапраўды ёсць у аповесці «Жоўтая акацыя». Але з тайгі дзеянне перанесена ў Палескую пушчу, і героі не ссыльныя і не лагернікі, а тыя самыя юннаты. Адзін з іх, гіляр Стома, ускочыў на вялізны струхлелы пень і, жартоўна абвясціўшы сход юных натуралістаў, прытупнуў нагою. Атрымалася тое самае, што і з героем накіду. Праваліўся ў гнілізну, у трухляціну, якая паднялася хмарою над пнём. Мала таго, у каранях пня аказалася логава барсука. Ён узняў гучны ёкат, пабег і быў застрэлены лесніком Цімохам Сымоновічам. Накід наводзіць на думку, што перажытае і пабачанае ва ўмовах ссылкі, асабліва тое, што датычыць з'яваў прыроды,
Дубоўка мог выкарыстаць такі і ў аповесці для падлеткаў. Збольшага можна расчытаць і накід Чебоксарскі астрог. Барон Остен-Сакен, стары, зняволены, віяланчэлісты. Увесь дзень трымае кій, а па ім пілікае маленькай палачкай, як смыкам, і перабірае пальцам, як па ладах. Чувашы завуць яго вар'ятам, баяцца яго, бо ў яго, далей нешта неразборлівае, ён не бачыць, не чуе нікога навакол, ён працуе, творыць, адыграе ўсе свае любімыя музычныя творы. Галоўны герой накіду, вядомы ў свой час віяланчэліст, канцэртмайстар і педагог Леў Эрнэставіч Остен-Сакен, які 27 кастрычніка 1937 года быў арыштаваны, а 22 верасня 1938 года асуджаны да найвышэйшай меры пакарання. Вынікае, што Дубоўка сапраўды мог бачыць музыканта ў восень 1937 года, бо і сам пасля паўторнага арышту знаходзіўся ў Чебоксарскай турме з 28 ліпеня і як мінімум да 16 лістапада 1937 года, дня вынясення прысуду. Апісаныя Дубоўкі пацвярджаецца сведчаннямі, напрыклад, народнага артыста Чувашыі Пятра Філіпава, які быў вучнем Остен-Сакена. Вось Філіпаў апавядаў, як пасля вайны ў гасцях яму давялося пазнаёміцца з былым турэмным надзіральнікам, і той успамінаў, як у турме некалі сапраўды бачыў старога, які ўяўляў, нібыта грае на віяланчэлі, трымаючы замест інструмента палку і водзячы быццам смычком другой палкай. Такім чынам, вось мы бачым, што бязлітасныя сталінскія рэпрэсіі сутыкнулі разам беларускага паэта і расійскага музыку ў адной турме, а можа нават і ў адной камеры. Дадамо, што ў паводзінах Остен-Сакена бадай не было нічога вар'яцкага. У свой час ён вынайшаў апарат, які дапамагае віяланчэлістам-пачаткоўцам пры адпрацоўцы правільнага вядзення смычка. Прылада акурат уяўляла з сябе палку, якая мацавалася да інструмента. Адзін, напэўна, з самых кароткіх накідаў нататніка гучыць так. Сібір, почат, маленькі хлопчык, Дзед Мароз, не чапай нам агуркі. Вось гэтыя тры радкі у выніку выраслі ў цэлае невялікае апавяданне, якое ўвайшло, праўда, у іншую кнігу зусім, у кнігу апавяданняў успамінаў «Пялёсткі». Там распавядаецца пра сустрэчу з хлопчыкам, які быў ласы да гуркоў, як пісаў Дубоўка, а бабуля яму казала, што сёння прыйдзе вялікі Дзед Мароз і забярэ або памарозіць усе гуркі. Вось ён і пайшоў з хаты шукаць таго Дзеда Мароза, каб папрасіць яго не чапаць гуркі. А як вядома, Дубоўка, мы яго пазнаем па фотаздымках, у розных кнігах і ў падручніках школьных, пазнаем па пышнай белай барадзе. Ён адрасціў яе ўжо тады у высылцы і здаваўся старэйшым за свае гады. Тады яму было яшчэ недзе 50 з хвосцікам, але выглядаў ужо ён, напэўна, старэйшым, як дзед сапраўдны. І, заўважыўшы у натоўпе ля крамы вялікага дзеда з белай барадою, ён і накіраваўся да яго, гэта, да мяне.
і пачаў прасіць, каб я абмінуў іхні гарод. Ну, ось, уласна кажучы, такая завязка апавядання. Толькі вось почат згаданы у накідзе ні ў апавяданні, ні ўвогуле ва ўсёй кнізе не згадваецца. А менавіта так называўся пасёлак у Абанскім раёне Краснаярскага краю, дзе ў 49-м, пачатку 58-го года адбываў чарговую і апошнюю ссылку Дубоўка. Сібірская тэма працягваецца і ў наступным накідзе. Там згадваецца агарод у зоне і нейкі злодзей, якому даводзілася даваць рэдзьку. Наступны накід згадвае ўжо Мядзельскую школу, куды прыехаў нейкі інспектор і пытаецца, чем пакрыта лягушка, шэрсцю или пухам. Сын каваля Амброжы і заікаўся: а пухам. Гэты рэальны эпізод з жыцця стаў асновай для апавядання «Што расце на жабінай скуры», зноў-такі з кнігі «Пялёсткі». У творы ідзе гаворка пра прыезд павятовага інспектара у школу, дзе вучыўся Дубоўка вясной 1914 году, бо там згадваўся выпускны клас. Дакладней, гэта была нават не зусім школа, а ўжо тады Мядзельскае двухкласнае вучылішча. Тады і атрымаўся канфуз з вучнем, які недарэчным адказам выклікаў смех усяго класа. Але цікава, што заікасты Амброжы, сын кааператара, а не каваля, як у накідзе, і адпаведна ў рэальным жыцці, з'яўляецца і адным з персанажаў аповесці зноў «Жоўтая акацыя». Толькі дзеянне, як я казаў, адбываецца ўжо ў 60-х. Ось такім чынам герой, можна сказаць, перавандраваў з аднаго твора ў іншы. Цікавы у гэтым сэнсе і накід пра Біюцкага. Дарэчы, калі б я не чытаў апавяданні з кнігі «Пялёсткі», то я б не зразумеў, якое там слово, якое прозвішча, бо, напэўна, найцяжэй у рукапісах Дубоўкі расчытваць нейкія абласныя, дыялектныя словы, якія ён часам любіў ужываць, або уласныя імёны і прозвішчы. Вось, бо калі не ведаеш, што гэта за прозвішча, што гэта за чалавек, ці гэта рэальная асоба, ці герой, вось, бывае цяжка тут расчытаць. Але такім чынам вось сама нататка. Падняцце цяжараў. Кіла ў дурнога Біюцкага. Чаму? Ад цяжару, кажуць. Запавет бацькаў. Бяры на плечы тое, што сам аберуч падымеш ад зямлі. Янук Біюцкі – персанаж аднайменнага апавядання з кнігі «Пялёсткі», дзівакаваты народны майстар, які выразаў з дрэва розныя фігуркі. Але вось пра кілу ці грыжу ў творы няма ні слова, акцэнт зроблены на тэме мастацтва. Пра лёс Біюцкага тут сказана метафарычна і крыху завуалявана. Не дурань ён быў ён выдатны майстар-мастак. Толькі узяў на сябе непасільны цяжар вызваліць хараство з-пад грубай абалонкі і надарваўся ад такога непасільнага цяжару. Адпаведна, і выснова апавядання гучыць зусім інакш, чым запавет бацькаў. Вялікі мастак так і сышоў са свету, не сказаўшы таго, што мог сказаць сваімі творамі. Аднак
Гэта яшчэ не ўсё. Накід у нататніку на гэтым не заканчваецца. Ён мае працяг. У лагеры брыгадзір Урка загадваў несці старыя ліственнічныя шпалы, праходзячы па адным. Мой адказ. Драма. Прыход Селіфанова Александра Іларыёновича. Яго рэакцыя. Яго тлумачэнне. Вам быць не 10 год. Вам трэба вярнуцца дадому. Такім чынам, тэма падняцця цяжараў у Дубоўкі першапачаткова была зусім натуральна звязаная з успамінамі пра лагер, дзе, як вядома, зняволеных часта прымушалі займацца цяжкай, знясільвальнай фізічнай працай. Магчыма, эпізод у змененай форме увайшоў у апавяданне пра спадчыну далёкіх продкаў. Прынамсі, адзін з яго фрагментаў перагукаецца з тым нататнікавым накідам. Наша брыгада канчала новы дом. Прыходзіць прараб, звяртаецца да ўсіх. Браточкі, маю вельмі тэрміновае нечаканае заданне. Трэба перанесці лістоўнічнае бярвенне ад штабеля, дзе яно ляжыць, да вашага дома. Работа гэтая для возчыкаў з коньмі, але іх сёння няма і не будзе. Яны ўсе заняты далёка адсюль. Ну і гэтак далей. Такім чынам, брыгадзір Урка ператварыўся ў нейтральнага прараба, а паднявольныя лагернікі ў звычайных цесляроў і сталяроў. Не зусім чытэльны запіс, у якім усё ж такі нейкія ключавыя словы зразумець можна, распавядае пра незайздросны лёс нейкага Іллі з Віцебска. Быў у Амерыцы. Фота, цыліндр, фрак, яшчэ нешта неразборлівае. Работа ў калгасе, лагер. Тых, хто вяртаўся ў СССР з замежных краін, у сталінскія часы часта арыштоўвалі і асуджалі за шпіянаж. А вось занатаваны расповед нейкага расіяніна, з якім, трэба думаць, лёс сутыкнуў Дубоўку таксама ў лагеры ці ссылцы. З філалагічнага пункту гледзяча гэта даволі цікавае назіранне за тым, як беларуская лексіка ў пэўных абставінах можа укараняцца і ў рускую мову. На жаль, тут таксама не ўсё атрымалася расшифровать, але агульная ідэя зразумелая. Я работал долго с белорусами, очень люблю белорусский язык, но особенно я запомнил и полюбил слово «отрымать». Оно у нас особенно было в ходу – «отрымать гроши», «отрымать срок», «буду отрымливать гроши». Все хорошо усвоили слово «гроши». Вось. Калі не зачытваць і не пераказваць усё запар, скажу, што у гэтым нататніку без вокладкі ёсць і яшчэ некаторыя накіды, якія пазней выліліся ў апавяданні з кнігі «Пялёсткі», але, вядома ж, пра ўсё-ўсё распавесці ў ёй Дубоўка не мог. Хоць у яе ўвайшло нямала успамінаў якраз пра перыяд ссылкі і нават лагера, але пра тое, што гэта ссылка і лагер, Дубоўка там не згадвае. Цяпер скажам, хітра не згадвае. Вось, бо у 60-е гады, у 70-е вось падлетак, кніга адрасавана таксама падлеткам. Юны чытач мог і не задацца такімі пытаннямі, а што ж занесла там беларускага пісьменніка ў Сібір, што ён там рабіў, а дарослы чытач, я думаю, мог задумацца і тады, і асабліва цяпер, калі мы ўжо ведаем біяграфію Владзіміра Дубоўкі. Вось.
Ёсць там на асобных аркушах і выпіскі з некаторых кніг, якія чытаў Дубоўка, напрыклад, з кнігі «Бронзавыя врата» польскага пісьменніка Тадэвуша Брэзы, якая выйшла ў 1964 годзе у рускім перакладзе. Ёсць выпіскі з дзённікаў французскіх пісьменнікаў братоў Ганкураў, а ёсць чарнавік віншавання з днём народзінаў нейкай раі. Ну, здавалася б, звычайнае віншаванне з днём народзінаў, але вось мне стала цікава, перагледзеў я вопісы фондаў Дубоўкі у нашым архіве музея літаратуры і мастацтва, у рукапісным аддзеле Акадэміі навук, паглядзеў там асабліва раздзел эпісталяры, колькі было знаёмых рай ці раіс у Дубоўкі. Потым, дзякуючы інтэрнэту, высветліў, што адна з іх жывая і дагэтуль. Я знайшоў яе ў сацыяльных сетках, напісаў ёй, яна мне адказала, што яна, ну, карацей, сваячка Дубоўкі. Ну, я так асцярожна да яе звярнуўся падзяліцца ўспамінамі, і, магчыма, гісторыя будзе мець нейкі працяг, а мо і не будзе. Ну, тут усё залежыць ад ейнага жадання. Яшчэ на адным аркушы выпісаны каламбурныя рыфмы кшталту «пра мяне», «пра мяне», «абшар панаў», «абшар пана», «вымытыя», «вымытыя». Ось, але на самым апошнім аркушы занатаваны спіс з 5 пунктаў, які таксама прыцягнуў маю ўвагу. Ну, вось, спіс, значыцца, такі. Першае. Мікеланджело Буанаротці плюс Рафаэль. Ты як палкаводзец. Другі пункт. Як Цесля ад муляра на літр зарабіў, дым пускаў. Трэцяе. Як настаўнік допісы ў газету пісаў. Абшарпаны баян, студні і гэтак далей. Шашаль, прозвішча такое. Чацвёртае. Мадагаскарская казка «Кракадзіл і жаба». І пятае. Раздзел з жоўтай акацыі пра інспектара. Большасць пунктаў тут датычыць яшчэ адной аповесці «Ганна Алелька», у якой яны так ці інакш былі рэалізаваныя. Вось, ну, казка «Кракадзіл і жаба» была напісаная у 60-м годзе, першы варыянт. Потым яна перапрацоўвалася, увайшла ў кнігу «Залатыя зярняты» 75-го года. Але, вядома ж, я тут спыніўся на 5-м пункце, які асабліва мяне заінтрыгаваў. Раздзел з жоўтай акацыі пра інспектара. Зноў вяртаемся да жоўтай акацыі, а інспектар у ёй толькі адзін, і завуць яго Еўсцігней Палікарпавіч Бараболка. Гэта супрацоўнік раённага аддзела народнай адукацыі, напэўна, самы негатыўны ў аповесці персанаж, бюракрат, такі тыповы савецкі, жорсткі, абмежаваны, які баіцца выйсці за рамкі ўсталяваных прынцыпаў і імкнецца задушыць самастойную ініцыятыву. І вось менавіта ён найбольш актыўна выступаў супраць гэтых эксперыментаў юных натуралістаў. Ён згадваецца ў некалькіх раздзелаў, пра яго мы даведваемся з размоваў настаўнікаў у раздзеле 3 «Пакой і лядоўня». Потым ён згадваецца ў раздзелах 8 і 41, але яшчэ больш фрагментарна. Але я вырашыў перагледзець машынапіс аповесці, які захоўваецца ў нас у архіве музеі, і пабачыў, што у аповесць
меўся ўвайсці, але не ўвайшоў яшчэ адзін раздзел, які быў цалкам прысвечаны гэтаму інспектару. Раздзел называўся «Ходзіць як з яйцамі на галаве». У ім Дубоўка спачатку іранічна апраўдваўся за створаны адмоўны вобраз школьнага інспектара, але апраўдваўся так своеасабліва. Пісаў: «Не падумайце толькі, што ўсе інспектары такія, я вось такія, як Бараболка, яны хутчэй выключэнне». Але потым падрабязна апісваў гэтага Бараболку, намякаў на тое, што герой нават не ва ўсім вінаваты, вось, а намякаў, што была спрыяльная, вось, так бы мовіць, сацыяльная глеба, панаванне вось гэтага цыркулярнага духу, дадамо савецкага, якім рызыкуе прасякнуцца нават зусім неблагі чалавек, захварэўшы ў выніку на манію велічы. Ось, ён пісаў у гэтым раздзеле, які не ўвайшоў: «Ён, Бараболка, занадта захапіўся сваім высокім становішчам, закахаўся ў яго і, боючыся страціць, імкнуўся як мага адхіляць са свайго шляху ўсё тое, што магло б неяк пашкодзіць быць на гэтай пасадзе і, наадварот, узняцца яшчэ вышэй». Як бы між іншым, Дубоўка дае вобраз падобнага дзеяча і ў галіне літаратурнай, якому належаць, напрыклад, выказванні кшталту: «Гэтай катэгорыі пісьменнікаў не падабаецца наша савецкая крытыка, не падабаецца марксыцка-ленінскі аналіз іхняй творчасці, ім больш даспадобы кафкі, пафкі, мафкі буржуазнага захаду» і гэтак далей. Выяўляецца, што і сам Бараболка любіў музыку, спевы, паэзію, любіў і нават імкнуўся сказаць нейкае слова ў гэтай галіне. Ён таксама, ну вось як ён выказваўся як крытык, так бы мовіць. «Ён адчыніў дзверы і ўвайшоў у пакой». Гэта была з нейкага твора цытата, і тут «дазвольце», паўставаў Еўсцігней Палікарпавіч, ды гэта ж падобна да плагіят. Літаральна так было сказана некалі ў Талстога або ў Тургенева. Ну, вось такіх вось абмежаваных крытыкаў-вульгарызатараў Дубоўка высмейваў у гэтым раздзеле. І, што цікава, верш, напісаны Бараболкам, увайшоў у жоўтую акацыю як верш аднаго з персанажаў гэтай аповесці, настаўніка Лазука Несцера Іпатавіча, які вельмі нагадвае Бараболку, таксама піша даносы на іншых настаўнікаў і нават пагражае самому аўтару кнігі Дубоўку: «Пачакайце ж, таварыш аўтар, дабяромся і да вас». Ну вось, такім чынам, нататнікі Уладзіміра Дубоўкі навялі, можна сказаць, на след, звязаны з іншымі адкрыццямі, найперш тымі, якія датычаць яго празаічных кніг. Гэта і жоўтая акацыя, гэта і пялёсткі, гэта і Ганна Алелька. І шмат яшчэ адкрыццяў, я думаю, будзе наперадзе.